темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Песня Купаленка. Што мы пра яе ведаем? Яе запісаў Цытовіч у сваім знакамітым зборніку. Лічыцца, што яна народная, але кожны з вас мусіць ведаць, за кожнай народнай песняй стаіць сапраўдны аўтар. Нейкі музыка, які все это напісаў, і нейкі паэт, які напісаў гэтыя словы. Потым яно ўсё праходзіць праз бясконцае выкананне, дашліфоўку, набывае рэгіянальныя рысы, і потым этнографы фіксуюць гэта. І вось Цытовіч зафіксаваў гэтую песню Купаленка. Падчас нашай рэвалюцыі яна стала адной з песень, якія выконваліся намі, усімі. І можна казаць, што гэта такі музычная ДНК нашага народа. Вось гэтая песня. Тут ёсць такая бясконцая туга, але пры гэтым гэта не безнадзейная туга, а проста фіксацыя нейкага моманту. Калі яшчэ жыццё не вызначана, калі малады чалавек знаходзіцца яшчэ на гэтых ростанях, які абірае свой шлях, які выконвае нейкую механічную працу. Акорды вельмі простыя, яны пазначаны ў дыяграмах. Дыяграма проста фіксуе вось гэтую частку грыфа. Укулеле паказвае, і блакітным адзначана танічная нота кожнага акорда. То бок, калі акорд, напрыклад, мі мінор, то блакітным адзначана нота мі. Можна граць проста акордамі, вось як паказана ў дыяграмах, а можна, як я, падкрэсліваць мелодыю. Глядзіце, як гэта робіцца. Купаленка, Купаленка. Тут проста акорды. Потым на акордзе ре мінор. Здымаем палец. Пераходзім на акорд соль. На, я. Яшчэ разок. Темная. І до. Ночка. І зараз А7. Вось тут прыціскаем вось гэтым пальцем дзве струны. І трэцюю, і другую. Темная. Тут гэтым пальцем трэцюю. Темная. Зусім блізка. Канчатак. Ночка. А дзе ж твоя дочка? Як вядома, у этой песні 3 куплета, але досыць часта, каб падоўжыць все гэта, выконваецца яшчэ раз першы куплет. Ну і песня народная. Можете дапісаць яшчэ некалькі.